Што вядома пра нечаканае падзенне адыёзнага паплечніка Лукашэнкі, які закон прымуць у Беларусі і як ён дапаможа сілавікам, а таксама чым скончылася гучная крымінальная драма, якая адбылася ў Мінску. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашенко і яго чыноўнікі рыхтуюць новы закон і хочуць сабраць ДНК-аналізы ўсіх беларусаў. Такі закон аб абавязковай геномнай рэгістрацыі грамадзян актыўна прасоўваюць сілавікі і Дзяржаўны камітэт судовых экспертыз. На дадзены момант дакумент знаходзіцца ў распрацоўцы, але кіраўнік камітэта судовых экспертыз Аляксей Волкаў упэўнены, што раней ці пазней такі закон у Беларусі дакладна прымуць. Калі гэта здарыцца, то насельніцтва падзеліць на нейкія катэгорыі, па якіх будуць збіраць ДНК. У кагосьці ў першую чаргу, а ў кагосьці пазней. Праўда, па якіх крытэрыях гэта будуць вырашаць, пакуль незразумела. Але такім чынам за некалькі гадоў улады збяруць ДНК-базу ўсяго насельніцтва. Таксама Волкаў заявіў, што яго ведамства ўжо вядзе працу з Міністэрствам аховы здароўя і Нацыянальнай акадэміяй навук над стварэннем генетычнага пашпарта для грамадзян. Чыноўнік нагадвае, што гэта будзе карысна і для саміх людзей. Маўляў, гэта дасць разуменне генетычных схільнасцяў да тых ці іншых захворванняў. Але ў першую чаргу стварэнне такой базы патрэбнае сілавікам і дасць ім магчымасць раскрываць яшчэ больш злачынстваў, у тым ліку здзейсненых шмат гадоў таму. Нечаканае падзенне паплечніка Лукашэнкі. Кар'ера яго былога памочніка і сумнавядомага міліцэйскага генерала зрабіла крутое піке. У 90-е Ігар Яўсееў працаваў нават у асабістай службе аховы Лукашэнкі, але сапраўды на кані ён быў у 2010-е. Тады ён стаў начальнікам міліцыі грамадскай бяспекі Мінска і нават персанальна ўдзельнічаў у разгоне дэманстрантаў. Гэты міліцэйскі генерал быў видным дзеячам падчас акцый «Стоп-бензін» і маўклівых акцый пратэсту. Каардынаваў сілавікоў і камандаваў разгонамі тады менавіта ён. Ну а перад маўклівай акцыяй на Дзень Рэспублікі Яўсееў адзначыў, што ў Беларусі 3 ліпеня апладзіраваць можна толькі ветэранам. Пасля такога наш герой пайшоў на павышэнне і спачатку ўзначаліў міліцыю Віцебскай вобласці, а затым і Мінскай. Як правіла, калі добра сябе зарэкамендуеш на такіх пасадах, то адтуль прамая дарога назад у цэнтральны апарат міністэрства, як мінімум намеснікам міністра ўнутраных спраў. Але ж у Яўсеева не склалася, і неўзабаве з яго паспрабавалі зрабіць чыноўніка. У 2017 годзе Лукашенко прызначыў Яўсеева сваім памочнікам па Мінскай вобласці, але ў 2021 яго знялі і адправілі наўпрост у адстаўку. Пасля гэтага ён канчаткова знік з даляглядаў, хоць меў трохі больш за 50 гадоў. У іншых адстаўных чыноўнікаў у такой сітуацыі атрымлівалася ўлезці ў саюзныя структуры, каб дачакацца максімальнай пенсіі. А вось Яўсееў аказаўся птушкай драбнейшага палёту. І цяпер былая міліцэйская шышка працуе ўсяго толькі дырэктарам раённага цэнтра фізічнай культуры і спорту ў Смалявічах. Пад кантролем адыёзнага генерал-маёра сёння знаходзяцца 3 фізкультурна-аздараўленчыя комплексы, стадыён ды лыжная база. Стала вядома пра яшчэ адну трагедыю ў беларускай медыцыне. Цяпер вялікі скандал разгортваецца вакол бальніцы ў Барысаве. Унучка пажылога пацыента кажа, што на яе хворага дзеда не звярталі ўвагі некалькі гадзін, і ў выніку ён памёр. Паводле сваякоў памерлага мужчыну даставілі ў бальніцу каля 9 гадзіны раніцы. Ён скардзіўся на здранцвенне рукі і згадышку, што магло быць прыкметамі інфаркту. Толькі праз 2 гадзіны да пацыента нарэшце падышоў доктар, які загадаў паставіць кропельніцу і пакінуў яго ў прыёмным пакоі чакаць далейшай дапамогі. У выніку праз 6 гадзін такога чакання мужчыну стала кепска. Яго забралі ў рэанімацыю, але выратаваць не змаглі. Цяпер сям'я загінулага звярнулася да Міністэрства аховы здароўя з патрабаваннем правесці праверку. Сваякі упэўненыя, што да трагедыі прывялі менавіта халатныя паводзіны медыкаў. Улады ў сваю чаргу ўжо пацвердзілі, што ведаюць пра гэты выпадак і паведамілі пра пачатак разбіральніцтва. Цытата: «Пра сітуацыю нам вядома. Прынята рашэнне аб стварэнні камісіі галоўнага ўпраўлення для высвятлення ўсіх абставін здарэння. Па гэтым факце праводзіцца службовая праверка, і сітуацыя знаходзіцца на кантролі». Канец цытаты. Іншы медыцынскі скандал здарыўся ў Мінску.
Там дзяўчына моцна апяклася падчас распальвання мангала, але хуткая да яе не паехала, і пацярпелая была вымушаная самастойна дабірацца ў бальніцу на таксі. У выніку у гэтай сітуацыі разбіралася медыцынскае начальства. Аказалася, што дыспетчарка ўспрыняла званок як просьбу аб дапамозе пры сонечным апёку, таму яна параіла прыняць супрацьалергічны прэпарат і нанесці на скуру пантэнол, а машыну хуткай дапамогі высылаць адмовілася. З'явіліся новыя падрабязнасці тэмы з гібеллю беларускіх пацыентаў ад індыйскага прэпарата, у якім знайшлі бактэрыі. Цяпер медык патлумачыў, што магло стаяць за дзеяннямі яго калег. Коратка нагадаем, што са студзеня да мая гэтага года у Беларусі сканалі як мінімум 9 пацыентаў, якім падчас аперацыі на сэрцы уводзілі адзін і той жа індыйскі адэназін пад гандлёвай назвай кардыурэкс. Цяпер доктар Станіслаў Салавей патлумачыў журналістам Белсата, што магчымай прычынай бяды магла быць і рэакцыя сістэмы на дзеянні медыкаў. У Беларусі крыміналізаваныя памылкі дактароў, да якіх адносяць нават ускладненні ў пацыентаў. Адпаведна, нават калі вінаваты не доктар, а незалежна ад яго збег абставін, то пакараюць усё роўна ўрача. Ну а вышэйшыя чыноўнікі за такое звычайна адказнасці пазбягаюць, бо разбор сітуацыі вядуць якраз менавіта яны. Адпаведна, брэская бальніца, дзе ў выніку загінула ажно 8 пацыентаў, не паведаміла пра праблемы іншым спецыялістам, бо банальна пабаялася выносіць смецце з хаты і спадзявалася вырашыць усё сваімі сіламі. Салавей дапускае, што ў Брэсце дактары на аперацыйным стале ўсё рабілі правільна, але вырашылі не рызыкаваць судамі і таму не спынялі аперацыі з выкарыстаннем небяспечнага прэпарата. У выніку не толькі загінулі людзі, але і быў падарваны давер да сістэмы, і так сапсаваны ў часы ковіду. Што тычыцца самога прэпарата, то тут не ўсё так проста. Салавей прызнае, што ў Беларусі даволі сур'ёзны фармкантроль, і тэарэтычна ўсе партыі лекаў даследуюцца. Таму тут узнікае лагічнае пытанне: ці была ўся партыя бракаваная, альбо ў ёй быў нейкі праблемны 1%, і выбарачны кантроль проста яго прапусціў у сілу статыстыкі. Таксама існуе варыянт, што лекі ў Беларусі прымалі паводле паскоранай працэдуры, якая дазваляе пазбегнуць кантролю, абапіраючыся толькі на паперы, прадастаўленыя заводам-вытворцам. У Беларусь завітаў яшчэ адзін страшны госць. Прычым вайскоўцы нічога не змаглі з ім зрабіць. Стала вядома, што на днях расійскі рэактыўны дрон «Бандэроль» упаў у Петрыкаўскім раёне. Паводле інфармацыі маніторынгавых каналаў, перад падзеннем беспілотнік праляцеў каля 306 кіламетраў, з якіх прыкладна 120 над тэрыторыяй Беларусі. Вайскоўцы Лукашэнкі паднялі для перахопу знішчальнік Су-30, але той беспілотнік збіць не здолеў. У выніку у дрона скончылася паліва, і ён упаў у раёне вёскі Лучыцы, на шчасце, не выбухнуўшы. Ніякіх афіцыйных паведамленняў уладаў ці сілавікоў наконт гэтага інцыдэнту традыцыйна не было. Новая ідэя беларускіх чыноўнікаў падкінула праблем гандлярам. Міністэрства гандлю прыняло рашэнне ўвесці абавязковы нарматыў па наяўнасці айчынных тавараў у гандлёвым асартыменце. Ён павінен складаць не менш за 58%, то бок больш за палова тавараў на паліцах мусіць быць вырабленыя ў Беларусі. На думку уладаў, такі падыход будзе стымуляваць продаж тавараў айчыннай вытворчасці. Сілавікі змаглі вельмі хутка раскрыць гучнае злачынства, якое адбылося ў беларускай сталіцы. У пятніцу каля 6 гадзіны вечара ў ювелірную краму на праспекце Незалежнасці зайшоў мужчына ў медыцынскай масцы. Пагражаючы прадметам падобным да пісталета, ён забраў ювелірныя вырабы і збег з месца злачынства. Але прадавачка паспела націснуць трывожную кнопку, і да крамы хутка прыбыў нарад міліцыі. Эксперты-крыміналісты аператыўна даследавалі кінутую рабаўніком медыцынскую маску, і праз базу ДНК яго асобу тут жа вылічылі. У выніку мужчыну знялі з рэйсавага аўтобуса Мінск-Санкт-Петербург у Аршанскім раёне прама падчас руху. Было вядома, што нападнік быў узброены як мінімум нажом і пагражаў выкарыстаннем зброі, таму праваахоўнікі асцерагаліся захопу закладнікаў. Па гэтай прычыне затрыманне праводзілі байцы «Алмаза», але ўсё прайшло па плане і без ахвяр. У сумцы затрыманага знайшлі ўсе выкрадзеныя каштоўнасці, кошт якіх перавышае 400 000
беларускіх рублёў. Нападнікам жа аказаўся 34гадовы мінчук, які апошнія 2 гады жыў у Маскве, а пасля вяртання ў Беларусь у маі 26-го года нідзе не працаваў і планаваў гэты напад. Прычым да рабавання ён рыхтаваўся вельмі грунтоўна. Выбраўшы краму на праспекце Незалежнасці каля станцыі метро «Усход», злачынца загадзя вывучыў шляхі, якія вялі да крамы, і месцы знаходжання камер відэаназірання. Таксама ён прымаў меры канспірацыі і пераапранаўся на гарышчы аднаго з дамоў на вуліцы Каліноўскага, выкарыстоўваючы нават парык. А неўзабаве пасля налёту на краму мужчына паспрабаваў выехаць у Расію са сваёй здабычай, але, як вядома, не выйшла, і цяпер усё скрадзенае канфіскавана, а сам злачынца знаходзіцца ў СІЗА. На яго завялі крымінальную справу за разбой, і цяпер яму пагражае да 10 гадоў калоніі. Прадстаўнікі афганскага талібана прыехалі ў Беларусь. І адзін іх здымак са слуцкага сыраробнага камбіната выклікаў вялікі рэзананс. Гаворка ідзе вось пра гэтае фота, на якім супрацоўніца камбіната праводзіць прэзентацыю прадукцыі. Але тут на сябе ўвагу звярнулі ў першую чаргу хмурыя твары і позіркі гасцей. Прычынай жа такой суровасці магло быць стаўленне талібаў да жанчын. Пасля вяртання талібану да ўлады ў 21 годзе правы жанчын і дзяўчынак у Афганістане рэзка абмежаваныя. Дзяўчынкам цалкам забаронена вучыцца пасля 6 класа, а жанчынам цяпер нельга атрымліваць вышэйшую адукацыю. Строгія патрабаванні дзейнічаюць і ў дачыненні да паводзін. Часцяком, каб выйсці на вуліцу, жанчынам неабходнае суправаджэнне блізкага мужчыны, таму свабодна перасоўвацца ў адзіночку яны могуць толькі ў абмежаваных сітуацыях. Акрамя таго, існуе спецыяльны дзяржаўны закон, які абмяжоўвае публічнае гучанне жаночага голасу. Прасцей кажучы, жанчынам нельга размаўляць у публічных месцах. Калі фотаздымак з беларускага завода завірусіўся ў інтэрнэце, слуцкая раённая газета на ўсякі выпадак выдаліла і сам здымак, і ўвесь артыкул пра візіт талібаў у Беларусь. На востраве ў Балтыйскім моры адшукалі ліст у бутэльцы ад беларуса, напісаны ў 70-х гадах мінулага стагоддзя. Аўтар па імені Васіль Платонаў прадстаўляецца сяржантам тэрміновай службы, перадае вітанні нашчадкам, наракае на армейскае жыццё, а таксама разважае пра тое, што не можа нават уявіць, якімі будуць вайсковая служба і свет агулам у 2000 годзе. У канцы ліста Васіль просіць яму адказаць, калі ён будзе яшчэ жывы, і пакідае свой хатні адрас у Бабруйску. Аказалася, што той самы Васіль Платонаў яшчэ жывы, і ён бацька вядомага беларускага гульца ў настольны тэніс Паўла Платонава. Мужчына сапраўды пакінуў ліст у бутэльцы падчас службы на Балтыйскім флоце СССР у 1977 годзе, але размаўляць з журналістамі пра гэтую знаходку ён катэгарычна адмовіўся. Загадкавая анамалія здарылася з беларускім самалётам. 22 жніўня штодзённы рэйс Белавія-Мінск-Кутаісі уразіў пасажыраў. Борт вылецеў па раскладзе, і ў паветры ён звычайна праводзіць прыкладна 3,5 гадзіны. Аднак гэтым разам усё пайшло не паводле плану, і пасажырам давялося правесці ў палёце амаль 7 гадзін. Хутка высветлілася, што з самім самалётам ніякіх праблем не было. Проста ў мэтах бяспекі беларускі борт цяпер аблятаў шмат якія расійскія рэгіёны, праз які раней ішоў яго прамы маршрут. Беларуская прыгажосць мусіць быць ідэалагічна правільнай. Напэўна, такія думкі былі ў журы конкурса «Краса Беларусі 2026, якое аддало карону пераможцы фактычна чыноўніцы. Перамагла ў гэтым конкурсе супрацоўніца Беларускай дзяржаўнай акадэміі авіяцыі, намесніца дэкана па ідэалагічнай рабоце Ганна Мацкевіч. Дарэчы, другой віцэ-міс стала супрацоўніца брэскай міліцыі Алла Богдан, а тытул «Краса інтэлекта» атрымала мінчанка Алена Дамкоўская, якая служыць у вядомай частцы спецназа 3214. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.